Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з маім госцем, палітычным аглядальнікам радыё Свабода Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валеры. Вітаю. Спадар Валер, ну ўсё ж таки сённяшняя навіна, і думаю, што не будзем адкладаць на пазней, а адразу з яе і пачнем. Гэта візіт Ціханаўскай у Кіеў. Пра яго шмат паведамляюць не толькі беларускія незалежныя СМІ, але і украінскія СМІ таксама. Фактычна усе пра гэты візіт напісалі, адзначаючы, што гэта першы візіт, афіцыйны візіт Ціханаўскай у Кіеў, дзе будзе сустрэча і з Зяленскім, прадстаўнікамі улады Украіны, ну і таксама розныя іншыя актыўнасці. Але калі глядзець рэальна, як вы лічыце, наколькі гэта знакавы, гістарычны, чаго чакаць ад гэтага візіту, ці варта нечага чакаць увогуле? Ну, сапраўды, гэта падзея знакавая, можна сказаць, што гістарычная, але яна ідзе, як мне падаецца, у адным шэрагу з той новай лініяй палітычнай, якую ўзяў на ўзбраенне афіцыйны Кіеў. Глядзіце, ўжо амаль цэлы месяц, кожны дзень Владзімір Зеленскі, іншыя афіцыйныя асобы Украіны вельмі выкарыстоўваюць жорсткую рыторыку адносна афіцыйнага Мінску. Фактычна мы можам сказаць, што ідзе такая, ведаеце, атака палітычная, дыпламатычная, псіхалагічная, інфармацыйная. І сэнс этой атакі ў тым, што, маўляў, Беларусь уцягваецца ў вайну, Расія уцягвае Беларусь у вайну, і варта чакаць нейкіх дзеянняў непрыемных для Украіны з боку Беларусі. І вось у рамках такой новай лініі, такой пазіцыі мы можам разглядаць візіт Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Гэта сапраўды пэўная перамена, гэта змена палітыкі вонкавай Украіны адносна Беларусі, бо дасюль праводзілася палітыка іншая. Дасюль афіцыйны Кіеў, ну, першыя гады, прынамсі, вайны, афіцыйны Кіеў неяк так дыстанцыяваўся ад беларускай апазіцыі, і галоўная задача Украіны на беларускім кірунку была якая? Не дапусціць уцягвання Беларусі ў паўнавартасную вайну, не дапусціць удзелу беларускіх вайскоўцаў у вайне, не дапусціць адкрыцця яшчэ аднаго фронту на поўначы. І таму, каб не злаваць Лукашэнку, і праводзілася такая умеренная палітыка як бы дыстанцыявання ад беларускай апазіцыі, каб не раздражняць Лукашэнку. Ну, а цяпер сітуацыя памянялася. Памянялася з некалькіх прычын. Магчыма, і суб'ектыўны чыннік тут адыграў ролю, змена кіраўніка офіса прэзідэнта Украіны, але мне падаецца, тут змены былі больш кардынальныя і сур'ёзныя, змены, якія адбываюцца на вайне, на фронце. Эксперты, замежныя палітыкі кажуць, што мы набліжаемся да нейкага пералому ў вайне, калі Украіна дэманструе ўсё большую і большую сілу, і у вайне на знясіленне Расія можа не вытрымаць і прайграць. І глядзіце, украінскія дроны лётаюць па ўсёй тэрыторыі еўрапейскай частцы Расіі,
знішчаюць нафтаперапрацоўку, і гэта стварае сур'ёзную праблему для России. То бок Киев адчуў сілу і ўбачыў, што ў такой новай сітуацыі пагроза уцягнення Лукашенко ў вайну, пагроза выкарыстання беларускага войска на вайне ў дапамогу России, яна сёння мінімальная, бо афіцыйны Мінск добра разумее, чым гэта можа закончыцца. Калі па тэрыторыі России украінскія дроны лётаюць і бомбяць нафтаперапрацоўку, то ўж па тэрыторыі Беларусі, якая значна бліжэй да Украіны, дзе сістэма супрацьпаветранай абароны значна меншая, горшая, чым у России, то урон, які могуць нанесці украінскія дроны Беларусі і беларускай абароне і беларускай эканоміцы, ён велізарны. І таму ў гэтай сітуацыі, каб уключыцца ў такую вайну супраць Украіны, гэта такая была б самазабойчая тактыка. І у Киеве гэта зразумелі. У Киеве зразумелі, і таму цяпер дзейнічаюць з пазіцыі сілы. Яны разумеюць, што Лукашенко ў вайну не ўключыцца, і таму на яго можна ціснуць больш актыўна. Лукашенко, Беларусь – гэта слабое звено у хаўрусе России и Беларусі, і таму робіцца спроба нейкім такім чынам з дапамогай такой псіхалагічнай атакі паспрабаваць неяк нейтралізаваць, магчыма, Лукашенко як некага военного праціўніка. Наколькі гэта тактыка эфектыўна, наколькі яна рэалістычна, это іншае пытанне. Во всякім разе мы бачым, што Украіна даволі актыўна дзейнічае на гэтым кірунку, прычым не толькі атакуючы Беларусь. Украіна апелюе да Еўропы, апелюе да Захаду, показывая пальцем на Беларусь и кажа: глядзіце, вось Беларусь уцягваюць у вайну, Беларусь вось можа уключыцца ў вайну, таму трэба нешта рабіць. І вось вынікам стаў тэлефонны званок прэзідэнта Францыі Макрона. Як можна зразумець з інфармацыі Франс-Прэс, Макрон папярэдзіў Лукашенку пра вельмі негатыўныя наступствы ў выніку такога развіцця падзей. То бок, тэлефанаванне Макрона – гэта ёсць пэўная перамога украінскай дыпламатыі. Украінскай дыпламатыі, тым больш, што, бачыце, тут сашлося некалькі чыннікаў. Нібыта нейкіх сур'ёзных фактаў, якія б казалі пра гатоўнасць Беларусі ўступіць у вайну, няма. Киев спасылаецца на нейкія даныя выведкі, але тут з'явіліся вось гэтыя ядзерныя вучэнні. Вучэнні сумесныя беларуска-расійскія па прымяненні ядзернай зброі. І яны якраз добра паклаліся вось на гэту версію украінскага боку, што Расія ўцягвае Беларусь у вайну. Прычым вайну не толькі супраць Украіны, а і супраць Захаду. Гэтыя вайсковыя вучэнні, яны даволі добра падтрымалі украінскую версію і вельмі негатыўна паўплывалі на імідж Лукашэнкі, імідж Беларусі як самастойнага гульца ў замежнай палітыцы. І плюс яшчэ атака на Киев маштабная. Тут размовы пра арэшнік, якраз арэшнік выкарыстоўваўся супраць Украіны, а Лукашенко хваліцца, што, маўляў, тут у Беларусі арэшнік. Вось, все гэта спрацавала, здэтаніравала, і ў выніку з'явіўся вось гэты тэлефонны званок Эммануэля Макрона. То бок, умоўна кажучы, Украіна праводзіць такую вось ІПСО
там ці папераджальную аперацыю там інфармацыйную у дачыненні да рэжыма Лукашенко і прыезд запрашэнне і прыезд Ціхановскай менавіта цяпер гэта яшчэ одна цаглінка вось у гэтую канструкцыю гэтай кампаніі, якую выбудоўвае у дачыненні да Лукашэнкі Кіеў. Так, сапраўды, як і тэлефанаванне Макрона таксама як бы устаўляецца ў гэтую канструкцыю. І тут я зноў жа хацеў бы звярнуць увагу вось яшчэ на што. Лукашенко доўга маўчаў, амаль цэлы месяц, не адказваў на ўсе гэтыя закіды з боку Кіева. Ну і вось нарэшце падчас гэтых вучэнняў, размаўляючы з журналістамі, адказваючы на пытанне, можна меркаваць загадзя падрыхтаванае, ён сказаў пра Украіну. Яго тон быў міралюбівы, ён нават сказаў, што нічога падобнага, Беларусь не рыхтуе вайну, калі нас чапаць не будуць. І ўвогуле прапанаваў Зеленскаму перамовы. Маўляў, ці то ў Беларусі, ці то ва Ўкраіне. І вось цікава, як адказаў афіцыйны Кіеў. Міністр замежных спраў Сібіга, прабачце, адказаў так, што мы не будзем весці перамовы з Лукашэнкам, мы будзем весці перамовы з Светланай Ціхановскай. Вось як бы наш прадстаўнік Беларусі, з кім мы будзем весці перамовы. І тут я б падкрэсліў такую даволі радыкальную, больш радыкальную пазіцыю Кіева у стаўленні да Ціхановскай, чым пазіцыя еўрапейскіх краін, еўрапейскіх сталіц. Ціхановскую ў Еўропе прымаюць як прадстаўніка беларускай апазіцыі, як прадстаўніка беларускіх дэмакратычных сілаў. А з рэплікі міністра замежных спраў Украіны вынікае, што ў Кіеве Ціхановскую прымаюць як прадстаўніка беларускага народа, як чалавека, які прадстаўляе беларускі народ. А яшчэ Зеленскі сказаў пра Лукашэнку як чалавека, які фактычна кіруе Беларусю, то бок не, як бы можна разумець, што не як законны кіраўнік, а як, не зусім законны, скажем так. Вось, вот і такая пазіцыя даволі радыкальная, больш радыкальная, чым пазіцыя еўрапейскіх краін у стаўленні да Ціхановскай. Вось бачыце, вы кажаце, што как бы Кіеў дэманструе, што успрымае Ціхановскую як прадстаўніка не проста нават дэмакратычных сілаў беларускіх, але як прадстаўніка беларускага народа, і вы тут зараз, так бы мовіць, насыпалі солі на хвост тым, хто буквально вось напярэдадні гэтага візіта выступаў з заявамі і нават дакумент выкладаў, збіраючы подпісы, што Ціхановская не прадстаўляе усе дэмакратычныя сілы і беларускі народ, яна не павінна ехаць у Кіеў адна, гэта павінна быць сустрэча Зеленскага не з ёй, а з прадстаўнікамі шматлікіх ініцыятыў, арганізацый, структур, сіл палітычных, добраахвотніцкіх і гэтак далей. Ну вось і збіралі подпісы, накіроўвалі ці планавалі накіраваць ліст Зеленскаму. То бок как бы это адказ фактычна на вось такія настроі гэтых зборшчыкаў подпісаў. Ну, ведаеце, палітыкам захаду намнога прасцей, намнога лепш, рацыянальней мець справу з нейкім адным палітычным цэнтрам, які прадстаўляе некую супольнасць, чым я не ведаю, з дзесяткам розных груповак, якія паміж сабою сварацца. Ну вось як тое, што зараз адбываецца у расійскай апазіцыі, напрыклад, замежжа. Увогуле, любая міграцыя палітычная, гэта заўсёды склокі, канфлікты, супярэчнасці, барацьба за тое, хто больш правільны, хто неправільны, хто больш прадстаўляе народ этой краіны, з якой яны вымушаны былі выехаць, ці хто менш прадстаўляе. Гэта як бы заканамернасць любой апазіцыі, тут выключэнняў няма.
А вот Беларусь тут пэўнае выключэнне і перавага у тым, што ў Беларусі ёсць адзін цэнтр. Адзін цэнтр, які можа прадстаўляць, з якім можна мець справу, да якога можна патэлефанаваць і спытаць, якая ваша пазіцыя і гэтак далей. Гэта вялікі здабытак, мне падаецца, беларускіх дэмакратычных сілаў, і гэты здабытак трэба захаваць. І тое, што і Украіна, і заходнія еўрапейскія найперш палітыкі, урады якраз прытрымліваюцца пазіцыі, што менавіта Ціханаўская найбольш прадстаўляе беларускі народ і беларускую дэмакратычную супольнасць. Ну, гэта лінія правільная, і гэта важна, і гэта пэўная перавага беларускай апазіцыі, беларускага замежжа палітычнага, беларускай эміграцыі, беларускай дыяспоры. Ва ўкраінскіх СМІ, якія называюць гэты візіт хутчэй палітыка сімвалічным, кажуць, што для Кіева гэты візіт сігнал адразу ў некалькіх накірунках. Я зараз цытую Уніан. І вось першае, гэта тое, пра што вы казалі толькі што, гаворачы, што это такі вось адказ Лукашэнку, які ўжо прагучаў ад Сібігі, ну і які вот зараз выбудоўваецца ў такую, відаць, нават стратэгію ў дачыненні да боку з украінскай стратэгіі ў дачыненні да Беларусі і беларускіх дэмсілаў, што вось з імі размаўляць мы будзем, а не з Лукашэнкам. Але яны далей пішуць: а па-другое, гэта спроба падзяліць у палітычным сэнсе рэжым Лукашэнка і беларускі народ. Для Украіны гэта важна, таму што Беларусь фармальна застаецца саюзнікам Расіі, на яе тэрыторыі размешчаная расійскае войска і інфраструктура. Адначасова Кіеў стараецца не адштурхнуць частку беларускага грамадства, якая выступае супраць вайны і рэжыма. Ну, я разумею, але што, да гэтага часу такога падзела ці разумення такога падзела ва ўкраіне няўжо няма за гэты час? Ну, ведаеце, у першыя месяцы вайны было не да таго, каб як бы бачыць такія тонкасці. Гэта першае. Другое, як я ўжо казаў, галоўная задача стаяла не дапусціць адкрыццё другога фронта, не дапусціць паўнавартаснага ўвязвання Беларусі ў вайну. І таму як бы вось такая логіка не зліць Лукашэнку і як бы абумоўлівала такую асцярожную рыторыку украінскіх афіцыйных асоб. Ну, а вот цяпер, як я ўжо казаў, сітуацыя памянялася, Украіна адчула сілу і пачынае дзейнічаць з пазіцыі сілы. Вось, і цяпер так, да, аддзяліць рэжым ад народа, аддзяліць рэжым ад грамадства, спроба паказаць, што Лукашенко не адлюстроўвае беларускі народ. Ну вот, да, цяпер такая лінія, такая пазіцыя афіцыйна Кіева. Я вярнуся трошку вось да тэмы. Усё ж такі прычыны, мэты, якія пераследуюцца такой, ну, можна фактычна сказаць, спецаперацыяй у дачыненні да Лукашэнкі і лукашэнкаўскага рэжыма, які праводзіць Украіна пры цяпер вось зараз падтрымцы таго ж самага Макрона. Вы кажаце, каб ўсё ж такі яго папярэдзіць, перасцерагчы, каб ён там некуды нешта. З іншага боку, вось мы чытаем высновы, якія робяць інстытут вывучэння вайны, дзе пішуць: Пуцін узяў пад поўны кантроль Лукашэнку, наступленне з тэрыторыі Беларусі на Кіеў рэальнае. То бок яны ўсё ж такі, якая мэта канчатковая? Адцягнуць Лукашэнку ад Крамля ці што? Асабліва з улікам таго, што ну как бы пад кантроль узяты, ну поўны, не поўны, але падзначны. Я не згоден з тым, што наступ з тэрыторыі Беларусі цяпер зноў рэальны, як тое было ў 22-м годзе. Па-першае, той наступ з тэрыторыі Беларусі выявіўся няўдалы,
Таму што ў гэтым кірунку расійскае войска пацярпела поўную паразу. Там просто няма магчымасцяў для ну як бы добрага наступу, там няма дарог, там балоты і так далей. Вось і нічога за гэты час не змянілася. Вось і зноў жа дзе Расія возьме войскі, каб перакідваць туды на тэрыторыю Беларусі, а там трэба вялікія войскі, каб сапраўды атрымалася нешта. Калі ў Расіі сёння сур'ёзная праблема з мабілізацыяй, і сёння абмяркоўваецца пытанне, ці будзе новая мабілізацыя, ці не будзе, то бок дэфіцыт чалавечых рэсурсаў на фронте у Расіі даволі вялікі. Вось і таму гаворка пра тое, каб накіроўваць гэтых людзей на неперспектыўны з гледзяшча ваеннага кірунак, ну гэта не вельмі рацыянальна, і да таго ж я думаю, што Лукашенко пры ўсім пры тым будзе даволі моцна супраціўляцца гэтаму. І ну я думаю, што вось такая сітуацыя нерэальная. І менавіта па гэтай прычыне Кіеў дзейнічае на беларускім кірунку так вольна, свабодна і смела, бо ён асабліва мала чым рызыкуе. Беларусь ужо ўцягнулася ў расійскую ваенную палітыку, вайсковую палітыку, падтрымку ваенна-прамысловага комплекса Расіі, і тут нічога не зменіцца ад таго, якую лінію будзе займаць цяпер Кіеў. То бок Кіеў можа дазволіць сабе вось такія псіхалагічныя атакі на Лукашенка, нічым не рызыкуеш. І таму, калі няма асаблівай рызыкі, то можна смела в гэтым кірунку дзейнічаць. Вось. Я не думаю, што ёсць некая такая дакладная, канкрэтная, добра распрацаваная стратэгія, мэта, што рабіць на беларускім кірунку. Ёсць як бы такая логіка дзеянняў. Давайте мы вот цяпер будзем казаць, рабіць, ажыццяўляць рытарычны наступ на Беларусь, а там паглядзім, што атрымаецца. Во всякім разе прыкладна такой логікай кіруецца Кіеў, як на мой погляд. Яны мала чым рызыкуюць, а ў выніку можа атрымацца нешта. Во всякім разе у Кіеве лічаць, што такая тактыка аслабляе рэжым Лукашэнкі. Наколькі гэта сапраўды так, можна спрачацца, але мне падаецца логіка такая. Тым не менш, вось да гэтага, ці там да гэтай дзеянняў Кіева ці асобна, але далучыўся, як мы ўжо казалі, прэзідэнт Францыі Эмануэл Макрон. Так вось, мне проста цікава, патрапілася на вочы допіс з гэтай нагоды Александра Апейкіна, які піша: «Пакуль усе, каго ніколі не паклічуць ні на якія перамовы, абмяркоўвалі, варта весці перамовы альбо не, гэтыя перамовы ўжо даўно пачаліся. Эмануэль Макрон сазваніўся з Александром Лукашенком па ініцыятыве французскага боку». То бок, на думку Апейкіна, гэта пачатак перамоўнага працэсу паміж Еўропай і рэжымам Лукашэнкі. Вы так успрымаеце гэта ці не? Я думаю, што не. Гэта такая эпізадычная, разовая як бы контакт. Такія контакты час ад часу адбываюцца. Мы можам узгадаць тэлефанаванне канцлершы Нямецчыны Ангелы Меркель у 21 годзе. Мы можам узгадаць тэлефанаванне таго ж Макрона у 22 годзе двойчы. Гэта як бы спроба некага такога крызіснай рэакцыі. Тут як толькі здараецца нейкі крызіс, ці то з мігрантамі, як тое было ў 21 годзе, і таму Меркель патэлефанавала, ці то на пачатку вайны, калі той жа Макрон тэлефанаваў Лукашенко, каб папярэдзіць яго,
не падтрымоўваць, не удзельнічаць у гэтай вайне. Ну і вот цяпер таксама Украіна упэўніла, пераканала Парыж, што то такі падобны крызіс адбываецца, і таму трэба папярэдзіць Лукашенко. Ну і вось Макрон такое папярэджанне зрабіў. Это такі крызісны менеджмент, ён мала падобны на паўнавартасныя перамовы. Ну але гэта не адмаўляе тое, што кантакты адбываюцца. Кантакты адбываюцца на некім нізавым узроўні. Час ад часу некія дыпламаты прыязджаюць з Францыі, з Нямецчыны ў Менск. Дыпламатычнае прадстаўніцтва дзейнічаюць ужо не на ўроўні амбасадараў, а часовых павераных. То бок праблема не ў некім механізме. Механізм ёсць, кантакты ёсць, дыпламаты, палітыкі абменьваюцца думкамі. Праблема ў іншым. Пакуль нема парадку дня, пра што гаварыць. Пакуль пазіцыі бакоў настолькі розныя, што няма чаго асабліва абмяркоўваць. Таму можна толькі патэлефанаваць з Парыжа ў Мінск і папярэдзіць Лукашенко, што ты глядзі, асабліва не перахадзі некую межу у адносінах з Украінай, бо табе будзе кепска. Ну, назваць это перамовамі, ну, пры вялікім жаданні можна і назваць, але зразумела, што ўсё ж такі перамовы гэта некі пастаянны кантакт, дзе ставяцца канкрэтныя мэты, канкрэтныя задачы, ёсць канкрэтны механізм, ёсць зразумелы механізм іх выканання, ёсць зразумелыя, так сказать, умовы з двух бакоў. Вось, таму гэты тэлефанаванне пакуль на перамовы не цягне. Вот тое, што адбываецца паміж Беларусі і США, ну вот гэта падобна на перамовы. Ну вот и тут два моманта. Першае, ўсё ж таки можа быць схіліць Еўропу да пачатку, ну там да змены нейкай стратэгіі Марыя Калеснікова. Вось выступала на Глобсек, заклікала не змагацца з Лукашэнкам, а змагацца за вызваленне людзей, за беларусаў. Ну то бок ўсё ж таки варта тады атрымліваецца, сыходзячы з гэтай логікі, ну как бы не думаць про тое, якія там санкцыі, як прыціснуць Лукашенко, а да логікі як дамовіцца, каб беларусам, людзям стала лягчэй, каб палітвязняў выцягнуць. Чакаеце такіх зменаў? Ну, я б не стаў тут так ужо дакладна абмяркоўваць гэтыя словы, бо, ведаеце, такая гульня слоў не супраць Лукашенка, а за людзей. Такі трохі, ведаеце, такая схаластычная спрэчка, бо ад таго, што скажа Марыя Калеснікова ці Святлана Ціхановская, насамрэч мала што адбываецца, таму што калі паўстане пытанне пра нейкія перамовы, то гэта будуць перамовы не паміж лідарамі апазіцыі Беларусі і рэжыму Лукашенка, гэта будуць перамовы паміж Лукашенка і краінамі Захаду. Ці будуць на гэтыя перамовы ўплываць дэмакратычныя лідары? Ну, в некай ступені так, але ўсё ж еўрапейскія палітыкі сыходзяць цяпер і будуць сыходзіць далей з нейкіх сваіх уласных інтарэсаў, як яны іх разумеюць. Вось, таму ўсе гэтыя спрэчкі ў дэмакратычным асяроддзі, ну, яны, можа, цікавыя, але да рэальнасці, да рэальнага ўплыву на працэсы яны маюць такое вельмі далёкае дачыненне. То бок усе гэтыя зараз бурленні, якія былі два апошнія дні з нагоды выказвання Калеснікава і потым там абвінавачванні іншых у хейце і гэтак далей, гэта ўсё как бы такія эмоцыі у нашай бурбалцы, якія у прынцыпе на нейкія рашэнні, дзеянні і вынікі не ўплываюць. Ну, у прынцыпе так. В прынцыпе так, і гэта, так скажем, даволі вялікая драма беларускай дэмакратычнай супольнасці, таму што усе гэтыя спрэчкі адбываюцца ўнутры
гэтага гетта, уплыў якога на рэальныя працэсы ў самой Беларусі ці вакол Беларусі, скажем, не вельмі вялікія, на жаль. Тым не менш вы адзначылі паспяховасць амерыкана там беларускага трэку, назовём гэта так, перамоўнага, і вось как бы усе чакалі чарговага наступнага, ужо нават анансаванага самім Коулам візіта вышэй узгаданага Джона Коула у Мінск. Зараз даходзіць інфармацыя, што, ну так скажем, перанеслі гэты візіт. Трошечку, я так разумею, інфармацыі няма, можа быць канспіралогіі трошечку, але як вы лічыце, перанесены, потому что, ну там кажуць, ну можа там прыхварэў чалавек, уже ўсё ж таки сітуацыя такая, там вірусы лётаюць, ну ўжо как бы і ўзрост, ці і нешта іншае можа быць на фоне так інфармацыі про тое, што зараз гэты этап перамоваў ідзе вельмі складана. Ну, першае, сапраўды візіт адкладзены, таму што месяц таму Джон Коул казаў, што праз 2-3 тыдні я наведаю Мінск. Час прайшоў, візіту няма. Што гэта азначае? Ну, самая такая верагодная версія, якая ляжыць на паверхні, гэта пакуль не ўдаецца дамовіцца пра тую вялікую угоду, пра якую казалі абодва бакі. Вось, я думаю, што перамовы працягваюцца, і тут амерыканцы спрабуюць як бы трохі правяраць, наколькі суседнія краіны Европы, суседнія з Беларусью краіны гатовы падключыцца да гэтага перамоўнага трэку і гатовыя на нейкія саступкі, вось пра калій тут гаворка і іншае. Такі зандаж, мне падаецца, такі глебы вакол гэтага. Вось, ну, значыць, ўсё ж такі працэс ідзе, і можна меркаваць, што Коул ўсё ж такі прыедзе ў Мінск, і будуць нейкія новыя рашэнні, новыя дамоўленасці, новыя вызваленні палітвязняў, будзем спадзявацца. Вось, проста трохі адкладзена. У чым тут праблема, хто тут упіраецца, цяжка сказаць. Я просто хацеў бы звярнуць увагу, што вось паралельна з гэтым перамоўным трэкам США працягнулі санкцыі адносна Беларусі. Справа ў тым, што у США дзейнічае закон, які называецца акт аб дэмакратыі ў Беларусі, які прыняты ў першай палове 2000-х гадоў, яшчэ падчас прэзідэнцтва Джорджа Буша малодшага, прынят кангрэсам, і любая адміністрацыя павінна кіравацца гэтым законам, гэтым актам. І таму, калі чарговы тэрмін гэтых санкцый прайшоў, ну, аўтаматычна тут дзейнічае такая бюракратычная машына, яны аўтаматычна працягваюцца на новы тэрмін. Ну вот, як бы у Амерыцы дзейнічаюць, як бы то ни было, правілы, дзейнічаюць законы, і адміністрацыя США вымушана гэтым правілам падпарадковацца. Ну так, да, с аднаго боку перамова, з другога працягнуты быў вот гэты тэрмін дзеяння санкцыяў, і калі вярнуцца да ось гэтай калійнай тэмы, с аднаго боку, як вы это мягка так сказали, зандуецца таке глеба наконт таго, як бы ўсё ж таки пракласці маршрут беларускага калія да Клайпеды, абысці гэтыя абмежаванні на транзіт, санкцыі транзітныя. З другога боку, как бы мы чуем, што гэта был афіцыйны зварот Трампа да кіраўніцтва краінаў там Літвы і Польшчы. Потым гэта быў неафіцыйны такі зварот. З трэцяга боку мы бачым, як дроны акурат у гэты час
пачынаюць залятаць нібыта з тэрыторыі Беларусі, праз тэрыторыю Беларусі, але у бок Літвы, што прыводзіць нават да абвяшчэння паветранай трывогі. Ну, вам лепей ведаць, паколькі вы там знаходзіцеся, ўсё это перажылі. І дзе логіка? Вот здавалася б, трэба, калі вы сабраліся нешта там зандзіраваць, дамаўляцца, нейкія муціць схемкі, ну так трэба ж как-то вот тихонечко сцішыць все эти эмоцыі, все гэтыя правакацыі, все астатняе. А яны такое адчуванне, што яшчэ больш вострае становіцца. Ну, тут некалькі логік дзейнічае адначасова. Логіка беларускіх уладаў, логіка Лукашенко — гэта як бы вайна дзеля міру ці эскалацыя дзеля дээскалацыі. То бок сэнс у тым, што каб прымусіць саперніка да нейкіх саступак, трэба на яго моцна націснуць. Ну вось і гэтыя балёны кантрабандныя, і гэта атака мігрантамі, і гэтыя шпіёнскія гульні. Все гэта робіцца дзеля таго, каб націснуць на тую ж Літву. Што тычыцца дронаў, то у мяне такое ўражанне, што гэта сітуацыя ўвогуле мала кантралюецца, таму што тут лётаюць дроны і украінскія, тут лётаюць дроны расійскія, тут радыёэлектронная барацьба, яны перанакіроўваюцца. Вось, і просто мы живем у такую эпоху, калі што рабіць з гэтымі дронамі, ніхто не ведае. Это новая ўвогуле з'ява ў вайне, з'ява ў сістэме абароны, і ні адна краіна сёння не мае сістэмы супрацьстаяння дрону. Нават Ізраіль. Вот иранские дроны, так сказать, доходили до Израиля, хотя здавалось, у Израиля там уже купол и полная оборона, полная застерога. Нават там это не совсем до конца 100% працуе. А уже тут, у нашем регионе Усходней Европы, тому я могу выказать гипотезу, что тут нема неких злонамеренных, мэтанакіраваных дзеянняў той ці іншай, таго ці іншага боку, той ці іншай краіны супраць іншай. Тут ужо некі элемент выпадковасці, непадрыхтаванасці ўсіх краін да дронаў, ну і таму тут элемент выпадковасці гуляе моцную ролю. І ну а другія палітыкі выкарыстоўваюць гэтыя дроны дзеля нейкіх сваіх мэтаў. Вон у Латвіі нават урад у адстаўку сышоў з таго, што дрон там упаў. В Беларусі гэтыя дроны лётаюць амаль кожны дзень, і ніхто в адстаўку не сыходзіць. Ну, бачыце, сітуацыя з дронамі новая, і не падрыхтавана ні грамадства, ні палітыкі, ні абарона, ні войска. Ну, просто там праз тэрыторыю Беларусі, ну, дроны лётаюць па розных сваіх дронаўскіх справах. То там з захада на ўсход, то з усхода на поўнач. Ну, хай сабе лятуць, яны нас не чапаюць, і лукашэнкаўскае ПВО іх не чапае. Ну, можа папярэдзіць літоўскіх калег. Хотя папярэдзілі сапраўды, ці такое ІПСО, ёсць, конечно, сумневы. Спадар Валер, на завяршэнне ўсё ж таки вернуся да пачатку нашай размовы. Мы шмат абмяркоўвалі, якія мэты пераследуе, якія там цаглінкі куды закладае Кіеў, выкарыстоўваючы візіт Ціханаўскай ва Ўкраіну. Але ўсё ж таки, калі вярнуцца да беларускага глобуса, да беларускіх там выгод ці страт, ўсё ж таки чаго чакаць? Варта, ну, как бы чакаць, што нешта зменіцца, і што ў такім выпадку, і ў які бок? Для беларусаў маецца на ўвазе. Я пакуль што некіх радыкальных зменаў, сур'ёзных зменаў, сутнасных зменаў не чакаў бы. Во всякім разе, пакуль Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе, чакаць нейкіх пераменаў у той ці іншы бок наўрад ці варта. Таму пакуль статус-кво беларускае палітычнае захоўваецца, і нейкіх фактараў, нейкіх прычын да яго змены я не бачу. І я думаю, што
под ціскам нейкіх вонкавых пераменаў у геапалітычным развіцці цэлага рэгіёну, толькі пад гэтыя змены могуць аказаць пэўны ўплыў і на сітуацыю ўнутры Беларусі. Але калі не глядзець вось так глобальна на працэсы, а больш прыземлена, ну прынамсі там нейкая там с легалізацыяй, с атрыманнем дакументаў для беларусаў, для тых же самых добраахвотнікаў, якія сутыкаюцца з праблемамі легалізацыі, там банкаўскімі рахункамі, там іншыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы, беларуская дыаспора ва ўкраіне, атрымаецца нарэшце іх вырашыць, бо ўжо некалькі гадоў з гэтым топчуцца на адным месцы і нібыта дамаўляюцца, а ўсё адно кажуць коні і там і стаіць на адным месцы. Ну, цяжка сказаць. Я думаю, што ўсё ж такі некія крокі у гэтым плане, магчыма, будуць зроблены падчас візіту, пасля візіту. У всякім разе хочацца на гэта спадзявацца. Дзякуй вялікі. Я развітваюся з нашим гостем. Нагадаю, што ў нас у эфіры быў палітычны аглядальнік радыё Свабода Валерый Карбалевич. Я раю ўсім падпісвацца на тэлеграм-канал спадара Валерыя і, безумоўна, сачыць за яго матэрыяламі, за яго відэо на сайце радыё Свабоды і на іх YouTube-канале. Сам заўсёды выніковыя выпускі спадара Валерыя з падсумаваннем асноўных падзеяў тыдня гляжу і вам тое ж самое раю. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. До сустрэчы, дзякуй яшчэ раз, жыве Беларусь.